15,5 тысяч чалавек, менавіта столькі сіротаў сёння у Беларусі. Дзяржава абяцае дапамогу дзецям, што засталіся без бацькоў, тое-сёе з сацыяльнага падтрымання нават замацаванае заканадаўствам. Ну але калі ў краіне іногда не да законаў, то гэтае правіла аднолькава распаўсюджваецца і на сіротаў. Тэму працягне Наста Печанькова. Я хочу, чтобы вы этот ролик распространили абсолютно везде и посмотрели, как работает наше государство. На гэтым відэа 25-гадовы Дзяніс Бубноўскі з паставаў, хлапец-сірата. І ўжо больш за 9 гадоў чакае на сацыяльнае жытло, якое паводле закону можа атрымаць ад дзяржавы. У райвыканкаме разводзяць рукамі. На гэты момант Дзяніс 68 у чарзе. Мама, как давно? В связи с тем, что на социальное жилье не строится. Мясцовыя чыноўнікі прапаноўваюць маладзёну пераехаць з інтэрнату, у якім ён цяпер жыве, у арэнднае жытло. Вы сделаете ремонт, составит смету. За это время, вот насколько вы затратите по этой смете, если ремонт вы вообще сделаете, на эту сумму вы не будете оплачивать плату за арендное жилье. Чаму прапанова чыноўнікаў у гэтым выпадку парушэнне заканадаўства? Чому там не вывести з того фонду жилья, якое в аренду здаецца, чому його не вывести у соціальне користання і предоставить людям, які чекають гэтага житла. Тим больше, що чекають навіть ті люди, які, в принципі, предугледжено, що особо і чекати не повинні, бо діти-сироти виходять в ту категорію особ, яким позачергово предоставляється це жилье. Праблема з жытлом не адзіная, з якой сутыкаюцца дзеці-сіроты, распавядае Марыя Сысой, якая ў 12 гадоў страціла маці і на сабе адчула ўсе цяжкасці гэтага статусу. Апроч грашовай дапамогі ад дзяржавы я нічога не бачыла. Ні псіхалагічнай, ні сацыяльнай дапамогі, нічога. Наколькі я памятаю, у мяне быў дзесьці адзін кантакт з сацыяльным працаўніком. Мы адзін раз з ёй схадзілі ў краму, купілі мне нейкія рэчы. Гэта было, калі я была яшчэ ў школе. Працяглы час матэрыяльная дапамога дзяржавы дзецям-сіротам належала выключна да 23 гадоў. У дапамогу ўваходзілі грашовыя выплаты, а таксама абутак, адзенне і побытавыя рэчы. Гэта змянілася ў 2016 годзе, калі ўрад працягнуў права на атрыманне льготаў да сканчэння сіротамі адукацыі. Нязменным засталося адно – інфармацыйны вакуум, у якім нярэдка знаходзяцца дзеці, якія засталіся без бацькоў. Ёсць усялякія сацыяльныя працаўнікі, сацыяльныя педагогі ў школах, універсітэтах і так далей. У чым іх функцыя? Чаму яны не могуць проста падыходзіць да гэтых дзяцей, тлумачыць ім іх правы? Таму што мы проста іх не ведаем. А тыя, хто ведае пра свае правы і дамагаецца атрымаць належнае, як, да прыкладу, Дзяніс Бубноўскі з паставаў, нярэдка сутыкаюцца з публічнай дыскрэдытацыяй. Маладзёна абвінавацілі ў жаданні праславіцца на сітуацыі з кватэры праз тык-ток і прымусілі прасіць прабачэння на дзяржаўным тэлебачанні. Я не разобрав, что так быстро все не делается, это ж тоже нужно понимать. А я, знаете, с бухты-барахты взял камеру, пошел, начал снимать. Гэта не першы раз, калі прапаганда запісвае пакаянныя відэа з беларусамі, якія незадаволеныя той ці іншай сітуацыяй. Гэта кругом лишь шматдзетная блогерка мусіла прасіць прабачэння за відэазварот да Лукашэнкі, у якім прасіла кватэру і няню, належную жанчыне паводле заканадаўства. Пагрозы ў бок заяўнікаў гучалі і проста з экрану тэлевізараў. Нагнуть государство скандалом уже точно ни у кого не получится. Это всем желающим на заметку. Застаецца пытанне, ці дапамогуць гэтыя пагрозы, што, дарэчы, парушаюць права беларусаў на свабоду выказвання, замацаванае Канстытуцыяй, у развязанні сацыяльных праблемаў. Наста Печанькова, Белсат. Ну і наша традыцыйная тэма – кадравы голад. Дэфіцыт працоўных рук у Беларусі працягвае біць новыя антырэкорды. Гэта вынікае з дадзеных, апублікаваных Дзяржаўнай службай занятасці. У чым жа карані праблемы? І што робяць улады, каб развязаць гэтую праблему? Ведае Ірына Юр'ева. Рэкордны дэфіцыт кадраў у Беларусі. На рынку працы не стае амаль 216 тысячаў адмыслоўцаў. Такую колькасць вакансіяў сёння падаў сайт Дзяржаўнай службы занятасці. Для параўнання станам на 25 чэрвеня наймальнікі шукалі амаль 212 700 працаўнікоў, а на 31 траўня звыш 209 тысячаў. Масавая эміграцыя, якая працягваецца з 2020 года, старэнне насельніцтва, якое стварае дадатковую нагрузку на пенсійную сістэму, і палітычны крызіс,
які працягваюцца з 2020 года, все гэтыя фактары кажуць нам аб тым, што беспрацоўе ў Беларусі будзе працягваць расці. Публічна ўлады праблему на працоўным рынку прызнаюць. У нас дефицит трудовых ресурсов, слава богу, еще не катастрофический. Каб развязаць сітуацыю з нястачаю кадраў, Міністэрства ўнутраных справаў штомесяц патрабуе ад дзяржаўных структураў звесткі пра незанятых у эканоміцы грамадзянаў. Сілавікі і чыноўнікі праводзяць для тых, каго лічаць дармаедамі, прафілактычныя акцыі. Робяць стаўку ўлады і на працоўных мігрантаў. Сёлета ў красавіку Лукашенко абвесціў пра гатовасць прыняць адмыслоўцаў з Пакістану. Пусть это будет 100 тысяч, может быть 120, 150 тысяч. Цяпер у Беларусі, паводле афіцыйных звестак, працуюць больш за 60 тысяч замежнікаў. Амаль палова з іх грамадзяне Туркменістану. Таксама часта ў нашу краіну на працу едуць мігранты з Расіі, Узбекістану і Кітаю. Замежнікі могуць часткова аблегчыць сітуацыю з кадравым дэфіцытам у нашай краіне, мяркуе Дзяніс Садоўскі. Перш за ўсё, гэта тычыцца нізкакваліфікаванай працы, будаўніцтва, сельская гаспадарка і таму падобнае. Але, канешне же, канцэптуальна гэта пытанне ніяк не вырашыцца, таму што галоўнае зараз у чым недастача ў працоўных кадрах у Беларусі, это якраз такі з высокакваліфікаванымі кадрамі. Расце ў Беларусі колькасць не толькі вакансіяў, але і кампаніяў-банкрутаў. Летась іх пабольшала на 39% адносна 2023-го, вынікае са справаздачы кампаніі Dun & Bradstreet. А нашая краіна па выніку заняла 3-е месца сярод 47 даследаваных дзяржаваў свету. Якое значэнне гэтая тэндэнцыя мае для эканомікі Беларусі, патлумачыў эканаміст Ярослаў Романчук у эфіры шоу «Обычное утро». Статистика, она вроде громкая, да, но она была бы громкой в рамках опять рыночной экономики, в рамках лукашенковской тоталитарной экономики. Гораздо важнее цифра, да, это сколько людей уехало, это потеря человеческого капитала, потеря предпринимательского капитала и даже те, словно, налоги, которые заплатили белорусские компании за рубежом. Напрыклад, толькі ў Польшчы зарэгістравана больш за 7,5 тысяч кампаніяў і каля 12 тысяч індывідуальных прадпрымальнікаў з беларускімі каранямі. Ірына Юрова, Белсат. Холдинг «Горизонт» плануе сёлета пачаць вытворчасць першай лінейкі беларускіх планшетаў. Пра гэта паведаміў намеснік кіраўніка дэпартаменту прасоўвання і продажу Менскага вытворчага аб'яднання вылічальнай тэхнікі Александр Янкоўскі. Паводле Янкоўскага, кампанія распрацоўвае 10-цалевыя Android-планшеты, якія будуць прапаноўвацца ў 3 колеравых варыянтах – залатым, срэбраным і графітавым. У лінейку таксама ўвойдуць мадэлі з падвышанай устойлівасцю да вонкавых механічных уздзеянняў. Гэта не першая спроба «Горизонту» зайсці на рынак мабільных прыладаў. У 2022 годзе кампанія прэзентавала ноутбук H-Book Mark 4, які пазіцыянаваўся як айчынная распрацоўка. Прэзентацыю новай тэхнікі тады асабіста правёў Лукашенко. У Менску распачалі крымінальную справу ў дачыненні да 48-гадовага мужчыны, які напаў на жанчынаў у адной з гарадскіх крамаў. Пра гэта паведамляе следчы камітэт. Паводле версіі следства, інцыдэнт адбыўся яшчэ 8 чэрвеня. Мужчына ў стане алкагольнага ап'янення беспрычынна штурхануў жанчыну. На ейную абарону кінулася сяброўка, перакрыўшы агрэсару выхад. Раз'юшаны нападнік схапіў металічную сметніцу і ўдарыў ёю жанчыну па галаве. Следчы камітэт высвятляе абставіны здарэння. Ну а сёння споўнілася 25 гадоў з моманту знікнення пры нявысветленых абставінах нашага калегі, журналіста Змітра Завадскага. Ён не быў ані палітыкам, ані бізнесоўцам, але знік гэтаксама, як Юрый Захаранка, Віктор Ганчар, Анатоль Красоўскі. І ўжо чвэрць стагоддзя ўлады не могуць альбо не хочуць высветліць, што ж за ўсімі гэтымі знікненнямі гучнымі стаіць і хто за імі уласна ёсць. Тэму працягне Ірына Драфічук. Змітру Завадскаму сёлета ў жніўні магло б споўніцца 53. Але 25 гадоў таму, 7 ліпеня 2000 года, журналіст знік. Ён паехаў сустракаць Паўла Шарабета, свайго сябру і калегу ў мінскі аэрапорт,
Але калі Павел выйшаў з аэрапорту, ён знайшоў машыну Зміцера Завадскага на стаянцы, на паркоўцы, але самого яго не было. Зміцер Завадскі быў наймаладзейшым у шэрагу палітычных знікненняў канца 90-х. У 1994-97 годах ён працаваў на беларускім дзяржаўным тэлебачанні, уваходзіў у аператарскі пул Лукашэнкі. Шеремета Павла Григорьевича и Завадского Дмитрия Александровича признать виновными в умышленном, незаконном пересечении государственной границы Республики Беларусь. Пасля рэпартажу пра кепскую ахову беларуска-літоўскай мяжы і суда разам з Паўлам Шараметам Завадскі здымаў у Чачэнии фильм «Чачэнскі дзённік». Мы его найдем, но виновным свернем голову. Свернем голову. Собственноручно сверну голову, как только найдем деньги. Суд у справе знікнення Змітра Завадскага адбыўся ў 2002 годзе. Паводле афіцыйнай версіі, матывам выкрадання была нібыта помста за тое, што Завадскі публічна абвінаваціў афіцэра спецпадраздзялення «Алмаз» Валерыя Ігнатовіча ва ўдзеле ў вайне на баку чачэнскіх байцоў. Аднак ніхто з так званай банды Ігнатовіча віны не прызнаў. Асобы ж датычныя да следства яшчэ ў 2001 вінаватымі ў выкраданні называлі створаныя Лукашэнкам эскадроны смерці. Тыя людзі, якія знаходзіліся ва ўладзе, не прыкладалі тых намаганняў, якія патрэбныя для таго, каб дасягнуць выніку і даведацца праўды. Таму і застаецца думка аб тым, што гэта банда Ігнатовіча, гэта тыя людзі, якіх проста прыцягнулі ў якасці вінаватых па гэтай справе. У 2023 Змітра Завадскага прызналі памерлым. Расследаванне ў справе аб знікненні некалькі разоў безвынікова аднаўлялася. Гэта не апошні выпадак гвалтоўнай смерці незалежных журналістаў. У 2004 жорстка забілі журналістку Вераніку Чаркасаву. У 2010 павешаным знайшлі Олега Бябеніна. У 2016 у Кіеве ад выбуху аўтамабіля загінуў Павел Шарамет. Расследаванні, як і ў выпадку з Завадскім, вынікаў не далі. І бачым, што цяпер нас, скажыце, а чаму нас затрымліваюць? Можна даведацца? Пасля 2020-го праца незалежных журналістаў у Беларусі зрабілася значна больш небяспечнай, а пазней і ўвогуле немагчымаю. Краіна стала займае апошняе месца ў Еўропе і адно з апошніх у свеце паводле рэйтынгаў свабоды слова. Некалькі тыдняў таму выйшаў на волю Ігор Карней, і все вельмі радаваліся, што журналіст апынуўся на волі. Але праўда такая, што выйшаў адзін з 39 публічна вядомых прадстаўнікоў медыа за кратамі. Цяпер па-ранейшаму ў Беларусі ўлада трымае ў сваім палоне 38 нашых калег, якія планамерна асуджаныя, пасаджаныя за супрацоўніцтва з медыа. Няма зрухаў і ў справе Змітра Завадскага. Маці журналіста памерла 2 гады таму, так і не даведаўшыся, што сталася з сынам. А 4 былыя сілавікі высокага рангу Віктар Шейман, Уладзімір Навумаў, Юрый Сівакоў, Дмітрий Паўліченка да сёння застаюцца ў чорных спісах Еўразвязу за арганізацыю так званых эскадронаў смерці і меркаваную датычнасць да палітычных выкраданняў. Ірына Дарафейчук, Белсат.